Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Ogromnie się weselił w Panu, dusza moja raduje się w Bogu moim, bo mnie przyodział w szaty zbawienia i okrył mnie płaszczem sprawiedliwości, jak oblubienicę strojną w swe klejnoty. Гэтымі словамі антыфоны на ўваход шчыра вас вітаю ўсіх, дарагія браты і сёстры. Сёння пасярод гэтага адвентавага чування нас збірае вельмі радасная марыйная урачыстасць беззаганнага зачацця на свяцейшай Панны Марыі. Урачыстасць, якая нагадвае нам аб праўдзе і таямніцы Божай любові, якая дакранулася звычайную дзяўчынку з Назарэта, найсвяцейшую Панну Марыю. Ласка Божая учыніла, што яна была захаваная ад самага зачацця, захаваная ад змазы першароднага граху, менавіта для таго, каб пасля нарадзіла збаўцу, прынесла адкупленне ў наш свет і была узорам святасці і любові, паслухмянасці да Пана Бога для нас. Таму праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі будзем узносіць сёння да міласэрнага Айца нашыя пакорныя просьбы. Гэтую найсвяцейшую ахвяру я складаю ў інтэнцыі падзякі за пражытыя 35 гадоў жыцця Андрэя Гузоўскага з просьбай аб Божым благаслаўленні, абецы Маці Божай беззаганнай, здароўі, моцнай веры, патрэбных дарах і ласках для яго і ўсёй яго сям'і. Мы таксама ўзбудзім інтэнцыі, з якімі прыходзім да Божага алтара, і на пачатку гэтай найсвяцейшай ахвяры станем у праўдзе перад Богом і вызнаем нашую слабасць і грэшнасць. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przedobłagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała wysokości Bogu, A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzi grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przymaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwalę Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty przez niepokalane poczęcie Najświętszej Dziewicy przygotowałeś swojemu Synowi godne mieszkanie i na mocy zasług przewidzianej śmierci Chrystusa zachowałeś ją od wszelkiej zmazy. Daj nam za jej przyczyną dojść do Ciebie bez grzechu.
Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги Быття. Коли ж Адам съел с древа, покликал Пан Бог Адама и сказал ему: «Где ты?» И он отказал: «Я почул голос твой у рай, и сполохался, бо голый я, и сховался». Сказал Бог: «Кто сказал тебе, что ты голый? Може, ел ты с древа, з якого я заборонил тебе есть?» Адам сказал: «Женщина, якую ты отдал мне, и она дала мне, и ел я». І сказав Пан Бог жінчині: «Чому ти гэта зробила?» І вона сказала: «Змій подманув мене, і їла я». Тоді сказав Пан Бог змію: «За те, що ти зробив гэта, ти проклятий поміж усіми живёлами і поміж усіми звірами полевыми. На животе своим ползать будешь, и пыл будешь есть про суседней житё своего. Устанавливаю жесть и поміж тобою, и поміж женщиною, и поміж потомством твоим, и поміж ее потомством. И оно сотре тебе голову, а ты сотрешь его пяту. И назвал Адам жонку свою Евой, бо я на мать усіх живых». Это Слово Божие. Спевайте Пану новую песню. Спевайте Пану новую песню. Спевайте Пану новую песню. Мою женицу. Не подавала его провидица, и его святое гляджу. Спевайте Пану новую песню, показал вам свое славление, и разложил народами свою справедливость, вспомнил про свою верность и милосердность для дому Израиля. Спевайте Пану новую песню, уважайте мир земли, славление Бога нашего. Услыхайте Пану вся земля, радуйтесь и спевайте, не кайте. Спевайте Пану новую песню. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, благословлений Бог і Отець Пана нашого Єсуса Христа, який благословив нас у Христі усяким духовним благословенням на небесах, бо Він вибрав нас у Їм перед створенням світу, щоб ми були святими і беззаганними перед Ним у любві. Він предвизначив нас для усиновення праз Єсуса Христа поводле уподобання своєї волі, для хвали своєї прославленої ласки, якою Він одарив нас во умилованим. У Им мы стали удельниками, будучи предвизначенными отповедно задумей того, хто здійсняє усе поводле намеру волі своєї, каб ми, які ранее сподівалися на Христа, были на похвалу Ягоной славы. Это Слово Божие. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Луки. У той час Бог послал анёла Габрыэля у город Галилейский, які называўся Назарет, да девы, заручанай з мужам по имени Юзаф з дому Давида,
а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку у пана, і вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам найвышэйшага, і дасць яму пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага. І валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарство яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц найвышэйшага ахіне цябе, таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова пана. Дарагія, напэўна, кожны з нас вельмі любіць чысціню, любіць парадак, асабліва калі гэта кранаецца нашай вопраткі, нашага адзення. Спадзяюся, што ніхто не любіць хадзіць у брудным адзенні, у бруднай вопратцы, асабліва калі, можа, збіраемся ісці ў госці, калі збіраемся ісці на якосьці свята, можа, да каго-небудзь, на вяселле, можа, на хрост, можа, на дзень нараджэння, асабліва калі прыбіраемся ў белае адзенне, белая кашуля, можа, белае плаце, нават калі жанчыны, дзяўчыны ідуць. І мы стараемся гэтую чысціню свайго адзення заўсёды захаваць як мага даўжэй. Хочам, каб гэта адзенне было чыстым, бо што скажуць людзі? Будзем адчуваць сябе дыскамфортна, калі будзем хадзіць у брудным адзенні. І гэта добра, гэта зразумела. Таксама ў духоўным жыцці, калі адыходзім ад канфесіяналу, пасля сакраменту паяднання, адчуваем гэту чысціню, адчуваем гэты стан асвячальнай ласкі, стан святасці, атрымаўшы Божае прабачэнне. І стараемся таксама захаваць гэты стан, стараемся ад усяго сэрца працягнуць як мага даўжэй гэты стан чысціні сваёй душы. Але мы, як людзі, не захаваныя на ўсё жыццё, несці гэтую чысціню. Грэх уваходзіць у нашё жыццё, грэх уваходзіць праз слабасць нашай волі, падаем, паўстаем, вяртаемся, зноў падаем. Дарагія, сённяшняе свята, сённяшняя ўрачыстасць паказвае нам вось гэтую любоў Божую, якая дакранулася на Найсвяцейшую Панну Марыю і захавала яе ад змазы першароднага граху. Сёння, узгадваючы гэтую ўрачыстасць, успамінаем пра дагмат, пра тую ісціну веры, якую Касцёл дае нам да таго, каб мы прынялі гэтую праўду і ўсім сэрцам, усёй сваёй воляй таксама вызнавалі і верылі ў тое, што Найсвяцейшая Панна Марыя ад самага зачацця ўжо была захавана ад змазы першароднага граху, дзякуючы тым пазнейшым заслугам Езуса Хрыста на крыжы. Дарагія, гэта тая самая праўда, якую нельга зразумець, не ведаючы яе мэты. Марыя была захавана ад граху з моманту свайго зачацця. Чаму? Таму што яна з'яўляецца менавіта той, якая павінна нарадзіць збаўцу. Тая, якая павінна была даць жыццё Божаму Сыну. Марыя нібы з'яўляецца новай Евай, бо сваёй бязгрэшнасцю, сваёй незапляменнасцю, сваім чыстым святым жыццём яна перамагае сатану. Яна перамагае таго, хто падмануў Еву ў раі і дае жыццё таму, хто прыносіць нам адкупленне, уносіць збаўленне ў нашу штодзённасць.
Сёння аб гэтым мы чулі ў літургіі слова, у першым чытанні менавіта чулі аб гэтым матыве старадаўняга змея, ворага Бога, які з'яўляецца сімвалам сатаны, які спакусіў Еву з'есці забаронены плод, за чаго ў свеце і з'явіўся грэх. Марыю часта на вобразах малююць са змяёй пад нагамі, са змеем, і гэта, дарагія, не выпадкова. Гэта прадстаўленне беззаганнай дзевы пачынаецца яшчэ са словаў, якія сустракаюцца ў толькі што прачытаным чытанні з кнігі быцця, словы Бога ў адрас да змея. «Я кладу варожасць паміж табой і жанчынай, паміж патомствам тваім і патомствам яе. Яно скрушыць табе галаву, а ты скрушыш яму пяту». Марыя менавіта тая, якая раздушвае галаву старадаўняга змея, гэта значыць сатане. Марыя эфектыўна пераадольвае сатану сваім бязгрэшным жыццём, менавіта таму, што дае жыццё свайму сыну, дае жыццё збаўцу гэтага свету Езусу Хрысту. У Евангеліі мы бачым сцэну звеставання, якая па сутнасці з'яўляецца вельмі важным момантам у гісторыі чалавецтва, у гісторыі збаўлення свету. Марыя была адорана Божай ласкай, была перапоўнена Божай ласкай. Першай ласкай для яе было менавіта тое, што яна была беззагана зачатая, была абаронена ад першароднага граху з моманту свайго зачацця, якое мы святкуем сёння. У моманце жа звеставання адбылося зачацце ад дзевы. Значыць, Марыя праз Духа Святога зачала Бога і чалавека, зачала Езуса Хрыста. У той жа час яна становіцца і маці Божай, і маці ўсяго свету, маці Касцёла. Падзея звеставання, дарагія, выклікае вялікую радасць. Самое прывітанне анёла, які звяртаецца да Марыі словамі «Радуйся, вітай, поўная ласкі». Гэта тыя першыя словы, якія мы чуем з вуснаў анёла Габрыэля. Аднак гэта таксама заклік да радасці для кожнага з нас сёння, бо яна, поўная ласкі, дзякуючы сваёй згодзе, з Божай воляй прыносіць збаўцу ў нашае жыццё. Пан знаходзіцца паміж намі таксама, як і з Марыяй. Толькі ён чакае з нашага боку адказу, чакае нашага «так», нашага «фіят», менавіта нашай згоды, каб прабываць у сэрцы кожнага з нас. Анёл Габрыэль прыходзіць да Марыі ў 6-м месяцы. Абяцанне гэта ў некаторай ступені робіць прысутным тое, што ўжо было абвешчана. Лічба 6 нагадвае нам пра дзень стварэння чалавека. Звеставанне ў 6-м месяцы азначае, што Бог уваходзіць у маё чалавечае сёння. Не ўчора, дарагія, не заўтра. Менавіта у мой актуальны стан, у маё сёння. Ва ўцелаўленні час дасягае сваёй паўнаты. Таму гэта такая вялікая і важная падзея. Цікавы таксама той факт, што такая вялікая падзея адбываецца ў такім нязначным горадзе, як Назарэт. Такая вялікая падзея ўваходзіць у гісторыю гэтага света праз жыццё звычайнай, нікому невядомай, тагачаснай дзяўчыны па імені Марыя. Дарагія, прыгледзімся да гэтай сітуацыі звеставання. Дзева, якая яшчэ не замужам, павінна нарадзіць Божага сына. Уявіце сабе, тут няма месца для чалавечай логікі, тут патрэбна сіла веры і адданасць Богу. Дзявоцтва Марыі тут азначае перш за ўсё тое, што народжаны з яе улоння з'яўляецца чыстым дарам Божай любові для ўсяго свету. Прыклад беззаганнай Марыі, дарагія, паказвае нам, наколькі важна давяраць Богу, наколькі важна слухацца і быць цалкам гатовым прыняць тое, што Бог прапануе мне сёння. Часам, можа, трэба адмовіцца ад чыста чалавечага дзеяння і адкрыцца, не пабаяцца тога дзеяння Божай ласкі. Такія вялікія рэчы, абвешчаныя Марыі анёлам Габрыэлем, збянтэжваюць яе. Таму далей яна скіроўвае пытанне да анёла.
што можа азначаць гэтае прывітанне, што могуць значыць гэтыя словы. І, дарагія, гэта таксама дазваляе нам паставіць пытанне самому сабе, задумацца над тым, як я перажываю гэты момант сустрэчы з Божай ласкай, як я ў сваім жыцці адкрываюся або не на Божае дзеянне. Нашым прызначэннем відавочна з'яўляецца святасць. І я менавіта тады наследую безаганную Марыю, калі ўва мне жыве тая паўната Божай ласкі. Тая ласка, якая вяртаецца да мяне пасля кожнага разу, калі я адыходжу ад канфесіяналу, дакрануўшыся да Божай міласэрнасці. І, дарагія, вось гэтая святасць Марыі, гэта не столькі адсутнасць граху ў яе жыцці, адсутнасць грахоўнасці, колькі поўнае перапаўненне Божай ласкай. Гэта менавіта той стан, якога хоча ад нас Бог. Прытрымліванне ласкі прыводзіць да адсутнасці граху, але ў першую чаргу гаворка ідзе аб жыцці ў ласцы, але не аб такім скрупулёзным законным перакананні, каб толькі не грашыць. Дарагія, падчас адвенту мы, як касцёл, як сям'я дзяцей Божых, асаблівым чынам яднаемся з Найсвяцейшай Паннай Марыяй. Яна сапраўды з'яўляецца выдатным прыкладам для нас у чаканні прыйсця збаўцы. У ёй з моманту ўцелаўлення гэтае чаканне набывае канкрэтную форму мацярынства. Марыя ўжо сама па сабе з'яўляецца такім адвентам, момантам чакання і сустрэчы з Богам. Пад яе дзявочым сэрцам ужо пульсуе новае жыццё, жыццё Сына Божага, які стаў чалавекам у яе ўлонні. Дарагія, будзем сёння прасіць у яе ўрачыстасць безаганнага зачацця. Будзем прасіць Марыю, каб вяла нас праз цемру і сумненні нашага жыцця да Езуса, адкупіцеля свету, да збаўцы, які прыходзіць да кожнага з нас. Прымаючы з верай праўду аб безаганным зачацці Марыі, не будзем баяцца даверыць сваё жыццё Богу. Богу, які ніколі не хоча нашага знішчэння, які ніколі не хоча нашай смерці, нашых пакутаў. Бог паказвае нам сёння у урачыстасць безаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, кім бы мы маглі быць, калі б не грэх. Ён дае нам прыклад Марыі, маці збаўцы, як узор дасканалай чалавечай святасці. Сёння гэты Езус, які быў зачаты ва ўлоне Марыі і прыняў чалавечае аблічча, таксама прысутнічае сярод нас, прысутнічае ў постаці хлеба і віна падчас кожнай эўхарыстычнай цэлебрацыі. Менавіта Ён, Езус, хоча, каб мы сталі чыстымі і незаплямленымі, свабоднымі ад граху, як яго маці Марыя. Паглядзім на Марыю, паглядзім, як яна, і даверым сваё жыццё Езусу, які прыняў чалавечае цела, каб выратаваць нас ад граху. Будзем узірацца ў яе, будзем браць прыклад з яе і разам з ёю імкнуцца да хвалы нябеснай. Амен. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzianych i niewidzianych, Syna Bożego jednorodzonego, z Ojca niezrodzonym, przed wszystkimi wiekami, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas, ludzi, dla naszego zbawienia, wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Od Poncjusza Pilata został męczony i pogrzebany. Pismo wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo będzie końca.
пра заступніцтва Христовай Маці, якую Бог адарыў асаблівай прывілеяй і захаваў ад усялякай заганы першароднага граху, молімся аб патрэбных ласках для ўсяго касцёлу і свету. Молімся за ўвесь касцёл, каб ён захаваў сваю беззаганнасць Христовай абранніцы, Цябе просім. Молімся за святароў, каб яны абуджалі ў людскіх сэрцах любоў да Хрыста і яго беззаганнай Маці, Цябе просім. Молімся за тых, хто дзеля Хрыста жыве ў чыстасці, каб іх жыццё было дзейсным знакам Божага валадарства, Цябе просім. Молімся за дзяцей і моладзь, каб Марыя ахоўвала іх душы ад уплываў дэмаралізацыі і бязвер'я, Цябе просім. Молімся за цяжарных жанчын, каб яны атрымалі належную апеку і спадзяваліся на Божую дапамогу, Цябе просім. Дзякуем Пану Богу за дар жыцця, за пражытыя 35 гадоў гузоўскага Андрэя і молімся аб Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, моцнай веры, здароўі, патрэбных дарах і ласках для яго і ўсёй яго сям'і, Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб мы праз навяртанне сэрца і пакаяння імкнуліся да паяднання з Хрыстом, Цябе просім. Усемагутны вечны Божа, Ты захаваў маці свайго сына ад заганы граху. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы не прывязваліся да зямных дабротаў і маглі заўсёды жыць у Тваёй ласцы, праз Хрыста, Пана нашага. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarą przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Wszechmogący Boże, przyjmij zbawienną ofiarą, którą Ci składamy w uroczystość niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Wyznajemy, że Twoja uprzedzająca łaska zachowała ją od wszelkiej zmazy. Dzięki jej wstawiennictwu uwolni nas od wszelkich grzechów. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże. Ty zachowałeś Najświętszą Maryję Pannę od zmazy grzechu pierworodnego i obdarzyłaś pełnią łaski, aby ją przygotować na godną Matkę Twojego Syna. Ona jest wizerunkiem Kościoła, niepokalanej i jaśniejącej pięknością oblubienicy Chrystusa. Maryja, najczystsza dziewica, wydała na świat Syna, który jako baranek bez skazy zgładził nasze grzechy. Wybrana ze wszystkich wyprasza łaskę Twojemu ludowi i jest dla Niego wzorem świętości. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskim. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy dzień, w którym została poczęta bez grzechu pierworodnego Najświętsza Maryja Panna, wybrana na Matkę Jezusa Chrystusa.
Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twojego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Bóg nas tak umilował, że zesłał nam swojego Syna jako Zbawiciela, dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie łudź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Módl my się. Panie nasz Boże, niech przyjęty przez nas sakrament uleczy nas z ran zadanych przez grzech pierworodny, od którego zachowałeś Najświętszą Maryję Pannę, przez przywilej niepokalanego poczęcia, przez Chrystusa Pana naszego. Panie Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, która urodziła Cię z miłością, oraz za wstawiennictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu, proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty sam mu przeznaczyłeś. Amen. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за дар супольної Евхаристії. Щире віншаванні складаю для Андрея Гузовського, для всієї його сім'ї. Нехай Пан Бог вядзе вас шляхами збавлення, нехай адорвае патрэбнымі дарамі і ласкамі, моцным здароўем і моцнай верай. На сённяшні вечар, на спакойную ноч прыміце дар Божага благаслаўлення. Пан з вами. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa.